Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі, і пачнем мы сённяшняе абмеркаванне ўсяго таго, што адбываецца вакол нас з маёй госцей, кіраўніцай міжнароднай камісіі каардынацыйнай рады, былой прадстаўніцы па моладзевай палітыцы аб'яднанага пераходнага кабінета Маргарытай Ворыхавай. Прывітанне, Марго. Прывітанне, дзякуй за запрашэнне. Ну, спачатку віншую, так, да? Дзякуй. І атрымліваецца, можна віншаваць, відаць, па двух пунктах. Ну, па-першае, што узначаліла камісію міжнародную, і другое, што сышла з аб'яднанага пераходнага кабінета. Не ведаю, як з другім можна віншаваць, ну тут просто як бы такі факт. Ну, ось, сышла і сышла. Нет уж, что значит сышла и сышла, типа было и было. Нет, зараз мы по всех этих пунктах и пройдемся. Давай пачнем все ж таки с міжнароднай камісіі, якую ты узначаліла, тому что напярэдадні атрымала ты гэтую пазіцыю у выніку галасавання, і не адразу вось так, а другі тур, два туры галасавання было, по выніку другога тура ты перамагла і стала кіраўніцай гэтай камісіі. Што праўда, яшчэ напярэдадні другога тура ўжо пачаліся размовы про тое, што да там ужо ўсё вырашана. Ужо вядома, што Ворыхава узначаляць гэтую камісію, там ужо ўсе портфелі падзеленыя і гэтак далей. Сапраўды так і было? Ну, гэта такая цікавая фармулёўка, таму што мне падаецца, у парламентах заўсёды ёсць нейкія дамовы паміж фракцыямі. І вось ага, значит, дамоўлена, ўсё было дамоўлена загадзя. Ну, канешне. Ну, але не такой фармулёўцы, таму што калі мы паглядзім на галасаванне, то мы бачым, што вось частка фракцыі прагаласавала за аднаго кандыдата, частка за другога. То бок было такое падзяленне на два бакі. Адзін бок дамовіўся паміж сабой, другі бок дамовіўся паміж сабой. Ну і вось так і было. Мне падаецца, тут гэта проста, ну, гэта нармалёвая практыка ў парламентах, калі фракцыі шукаюць нейкае пагадненне паміж аднымі, пагаджаюцца наконт там сваіх, напрыклад, прыярытэтаў у сваёй працы міжнароднай, ці шукаюць там нейкае вырашэнне сваіх канфліктаў і нейкую магчымасць дамовіцца адно з адным. Ну, гэта нармалёвая парламенцкая практыка, якая існуе ва ўсіх парламентах усяго свету, таму тут шукаць нейкага таго, што там дамова гэта дрэнна. Не, дамова просто паказвае, што фракцыі змаглі знайсці паразуменне паміж адно адным. Ты яшчэ скажы зараз, што большасць і меншасць у парламенце, ці там правячая там частка там і апазіцыя ў парламенце, гэта нармальная сусветная з'ява. Каныровічу гэта раскажы. Але так і скажу, што гэта нармалёвая з'ява. Просто мне падаецца, што мы ставімся да гэтага як да чагосьці, і вось гэта было вывернута як штосьці такое дрэннае, што вось фракцыі пайшлі, дамовіліся. Але мы праходзілі размаўлялі з рознымі фракцыямі, пічылі там свае задумкі наконт таго, як будзе выглядаць праца міжнароднай камісіі, камусьці спадабалася адно, камусьці іншае. Ну і вось да гэтага вось мы і прыйшлі. Тут няма ніякай там гісторыі пра нейкія дрэнныя парламенцкія гульні. Гэта проста нармалёвыя працэсы ў парламенце, якія нам таксама трэба прымаць, таму што потым у парламенцкім асяроддзі гэта будзе таксама існаваць. Ну, мы да гэта ж адаптуемся, напрыклад, калі мы ідзем там у парламенцкую асамблею Рады Еўропы, мы дамаўляемся з рознымі фракцыямі, з рознымі парламенцкімі дэлегацыямі, што вось яны падтрымаюць нашу рэзалюцыю, ці вось яны прагаласуюць вот так у гэтым галасаванні. Ну, гэта таксама нармалёва, але тады пытанняў не ўзнікае, чамусьці яно ўзнікае зараз. Усё ж таки атрымліваецца, што вось у другім туры у прынцыпе былі две асноўныя кандыдаткі, ты як прадстаўніца наступу і Ксенія Луцкіна, прадстаўніца еўрапейскага выбару. Так. У прынцыпе вы, што еўрапейскі выбар, што наступ, плюс яшчэ блок Латушкі руху за свабоду, вы, ну, такая коаліцыя, там не коаліцыя, ну, але блізкія по духу, там по ўсім астатнім. І ў дадзеным выпадку, калі два кандыдата ад фактычна адной агульнай такой блізкадушнай коаліцыі, Дякуй. Душевнай, хорошо, перафармулюю. І як тады вызначаліся, каму ўсё ж такі вот з аднаго кола фактычна кандыдатаў аддаваць перавагу? Як вось гэтае там, як запалкі цягнулі ці што?
Не, ну так, мы падаецца, усе ў Координаційнай радзе, як вы маглі заўважыць, у большасць фракцый ўсё ж такі маюць нейкае адно разуменне стратэгіі дэмакратычных сілаў, адно разуменне там стратэгіі наконт міжнароднай дзейнасці. У гэтым мы неяк знаходзім пагадненне наконт таго, што мы ў міжнароднай дзейнасці, напрыклад, павінны прасоўваць інтарэсы беларусаў. Мы павінны адвакатаваць за тое, каб у дэмакратычных сілаў была гэтая прастора для адвакатавання за беларусаў. Павінны пашыраць наша прадстаўніцтва ў розных дэлегацыях, павінны умацоўваць наша прадстаўніцтва ў розных структурах. На гэтым, ну, як бы няма ніякай спрэчкі. Тое, чым мы, можа, адрозніваліся, гэта ў тым, што я ставіла акцэнт на тое, што мы павінны зрабіць так, каб у Координаційнай рады быў уплыў на фармаванне менавіта прыярытэтаў дэмакратычных сілаў у міжнароднай дзейнасці. Гэта быў мой такі акцэнт, што я хачу бачыць, каб Координаційная рада была больш моцная ў гэтым працэсе прыняцця рашэнняў наконт сваёй міжнароднай дзейнасці і наконт міжнароднай дзейнасці агулам дэмакратычных сілаў. То бок, умоўна кажучы, каб офіс ці там яшчэ больш канкрэтна Франак ці Кучынскі не указывалі табе, як ты павінна дзейнічаць у якасці кіраўніцы міжнароднай камісіі. Не ў такой фармулёўцы, але вось павінна быць каардынацыя паміж рознымі актарамі, таму што мы ўсе адвакатуем за беларускую, за беларусаў, за беларускасць і за Беларусь. Таму у гэтай дзейнасці мы павінны быць прытрымлівацца нейкай адной лініі, таму што калі мы ездзім на гэтыя пляцоўкі, там у парламенцкія дэлегацыі, розныя краіны, калі мы кажам рознае, гэта так партнерамі ўспрымаецца. Гэта так партнерамі і бачыцца, што вось ёсць нейкі гэты рассінхрон у нашай дзейнасці. Гэта дзейнасць павінна быць, павінна выконвацца менавіта агулам па дырэкцыі аднаго нейкага плану. І гэты план, я бачу, што Координаційная рада можа прапанаваць розным актарам. Добра, а калі гэты план прапануе офіс, а ты зараз кажаш пра тое, што за большую такую ўсё ж такі самастойнасць у гэтых пытаннях вы выступаеце. Некая пэўная супярэчнасць. Калі план адзін, то якая самастойнасць? Гэта не пра самастойнасць, гэта больш пра тое, каб у Координаційнай рады была большая ініцыятыўнасць у гэтым працэсе, каб менавіта Координаційная рада выйшла з прапановай да офісу, да кабінету. Вось, глядзіце, гэта нашыя прыярытэты дзейнасці, вазьміце іх, калі ласка, да працы. Каб гэта было не наадварот, як было ў большасці там кадэнцыяў, калі офіс прыходзіў да Координаційнай рады ці да нейкіх ініцыятываў з нейкай прапановай. Я вельмі хачу бачыць, каб Координаційная рада стала моцным інстытутам, які сам усталёвае ўсе прыярытэты, з якімі пагаджаюцца і офіс і кабінет. Але гэта выглядае так, што нейкая адсутнасць ініцыятыўнасці, ініцыятыўных і адсутнасць ідэй была у Координаційнай радзе ці ў іншых структурах, а не таму, што там вот вам навязывалі, вы упіраліся, а вам там сілай свайго аўтарытэта пералічаныя мной вышэй асобы, скажем, там даводзілі нейкай іншай пазіцыі. Ну, ёсць іншая праблема ў гэтым працэсе, таму што ініцыятыўнасць не з'яўляецца на пустым месцы. Яна з'яўляецца, калі людзі бачаць, што яны могуць на штосьці ўплываць, і калі яны менавіта маюць інструменты для гэтага. Таму што зараз гэтых інструментаў амаль што няма. Яны ўсё ж такі больш функцыянавалі ў такім больш такім асяроддзі дыскусійным, можна было там звярнуцца да офіса нейкай прапановы, але гэта не было вось менавіта такім інстытуцыйна зафіксаваным інструментам, які б мела Координаційная рада для ўплыву для зацвярджэння, напрыклад, стратэгіі па міжнароднай дзейнасці. Такога не было. Я бы гэта хацела бачыць. Зараз, можа, часова пераходзячы да іншай тэмы, я все ж таки закрыю вот гэтую частку нашай размовы пытаннем ад вожыка патрыёта. Калі мы ўжо ўзгадалі другі тур, калі мы ўзгадалі іншых кандыдатаў, ну, у другім туры была адна толькі Луцкіна, а на пачатку яшчэ была Александра Мамаева. Вожык патрыёт пытаецца, а ў чым Маргарыта бачыць прынцыповае адрозненне свайго погляду на міжнародную працу ад акцэнтаў Луцкіной, калі ўжо такі быў відавочны падзел? Прынцыповае адрозненне, ну вось опять же, прынцыповага такога адрознення паміж намі амаль што няма. Яно такое вельмі сенсітыўна бачнае вось у дэталях, таму што я фокусуюся большасці сваёй на арганізацыйных гэтых момантах. Я бачу, які ў мяне ёсць вопыт, досвед у арганізацыйным менеджменце, у інстытуцыйным менеджменце, у дызайне гэтых працэсаў, як іх усталяваць так, каб гэты фрікшн, які існуе, вось гэта вось трэнне, якое ёсць у дэмакратычных сілаў, калі трэба прыняць нейкае рашэнне, якое ну вось не падабаецца нейкім актарам. Гэта ж было, напрыклад, калі былі там слуханні Святланы Ціханаўскай, калі яны праходзілі. Я вось выступала менавіта гэтым актарам, які
дазволіў Координацыйнай радзе ўсё ж таки дамагчыся таго, што гэтыя слуханні адбыліся. І я бачу ў сябе вось гэтую кампетэнцыю. Яшчэ медыацыя называецца. Так. Медыацыя, фасілітацыя вось гэтых працэсаў. У мяне ёсць гэты досвед не толькі там з дэмакратычных сілаў, але і з прафесійнай дзейнасці. Таму я вось гэты вось такі погляд на то, як функцыянуюць гэтыя структуры ізнутры, я разумею. Мне падаецца лепш за ўсіх, таму што я працавала ва ўсіх трых структурах, я бачу гэтай дынамікі, я ўсё гэта адчуваю вельмі тонка, і таму вось гэты свой такі дыпламатызм я вось неяк мару прынесці ў Координацыйную раду. Галоўнае, каб не было вось гэтай вось нейкай, можа быць, штучнай сарамлівасці. Калі ты лічыш, што ты лепш за ўсіх, так і скажы, я лепш за ўсіх разбіраюся ў гэтай сітуацыі. Ну, нормально. Але калі паглядзець нашыя дэбаты у міжнароднай камісіі, можна ўбачыць, што ёсць такая дынаміка асаблівая, вось калі мы адпускалі каментары ў бок адно аднаго, таму што мы супрацоўнічалі адно з адным на працягу апошніх 2 год. Там і з Ксеніяй Луцкіной, калі яна выступала сакратаркай у дэлегацыі ПАРЭ, і з Александрай Мамаевай. Гэта была такая вось вельмі, з аднаго боку сяброўская ўсё ж такі беседа, таму што мы ведаем, што ўсе 3 кандыдаткі былі здольныя займаць гэтую пасаду. Добра, мы вернемся да, можа быць, будучага працы міжнароднай камісіі абмеркавання трошку пазней. Давай вернемся да аб'яднанага пераходнага кабінета, да тваёй пасады прадстаўніцы, з якой ты нечакана сышла. То бок ты яшчэ не атрымала перамогу, ты яшчэ не стала кіраўніцай міжнароднай камісіі, то бок падставаў гаварыць пра тое, што там некае сумяшчэнне, там канфлікт інтарэсаў яшчэ няма. Але ты ужо заяўляеш пра свой сыход. Прычым мне вельмі спадабалася твоя фармулёўка, калі ты пісала і казала, што я пакідаю пасаду прадстаўніцы па моладзевай палітыцы, каб заняцца больш шырокай задачай. Будаваць арганізацыйныя, тэхналагічныя асновы, якія будуць патрэбныя беларускім дэмакратычным сілам у бліжэйшыя гады. Як сказаў прафесор Преображэнскі, хто на ком стаіць? Что это? Будаваць арганізацыйныя тэхналагічныя асновы, якія будуць патрэбны. Что это значыцца? Можешь вот па-чалавечы нормально сказаць? Пакуль што дэталяў даць не магу, але гэта тое, чым я планую займацца ў офісе Святланы Ціханаўскай, таксама дапамагаць арганізацыйна ўмацоўваць структуру. Таксама прыношу свае кампетэнцыі, якія атрымала за апошнія гады, як у тэхналагічным асяроддзі, так і ў агулам у менеджменце арганізацыяў і праектаў. Вось гэтую экспертызу я хацела прынесці зноў жа у дэмакратычнай структуры ў офіс. Ведаеш, я працаваў у розных там калектывах, арганізацыях, і калі чуюцца словы пра тое арганізацыйна умацоўваць структуру, это значыцца простай мовай начальнік хоча дысцыпліну навесці ў калектыве. Ну, можа, з нейкага пункту гледжання і дысцыпліна, таму што у мяне ёсць такі... У нас зараз не вельмі простая такая сітуацыя ў дэмакратычных сілах, у дэмакратычным свеце агулам, таму што змяняецца асяроддзе падтрымкі, у якім мы жывем. Змяняецца стаўленне партнераў, змяняецца увага, вось гэтая увага, якая была у Беларусі на працягу апошніх год, яна сыходзіць усё ж такі. І гэта вось тыя умовы, якія мы павінны прызнаць, неяк да іх усё ж такі адаптавацца. Мы павінны быць больш эфектыўнымі, мы павінны быць больш прафесійнымі, больш кампетэнтнымі. І вось гэтую кампетэнцыю мы павінны ўзрошчваць у саміх дэмакратычных сілаў. Для гэтага арганізацыя павінна функцыянаваць вельмі так чотенька, вельмі так вось тютелька ў тютельку. І вось я гэта так хачу дапамагчы стварыць. Короче, про дисциплину я ўсё зразумеў. Крыху. Про такую мяккую. Да. Мягкая диктатура, там что это такое, ведаем, проходили. Давай все ж таки, Марго, ну, мы не один день один одного ведаем, давай уже по шчырасці, правду всю расскажем. А тут вот зараз будешь там про организацыйныя вот это умацаванні, все астатняе рассказывать, жаданне там новых, паспрабаваць на новых себе там перспектывах и участках працы, але насамрэч все ж таки цябе завербавала КДБ, цябе пазбавілі літоўскага ВНЖ, ці у цябе здарыўся нейкі, можа быць, я не ведаю, там службовы роман. Вау. Так, слухай, вось гэта я нейкія чуткі папаўзлі, вось прыйшла вось гэта першая гадзіна майго заходу з кабінета, вось з'яўляецца гэта новасць у каналах аб'яднанага пераходнага кабінету.
І тут звяртаюцца там журналісты, сябры, там хтосьці выходзіць з нейкіх там падмуркаў беларускага руху і такі: Марго, так а што ж адбылося? Там вось мы чулі гэта і гэта і гэта. Што ў цябе з дакументамі? Мне вельмі хочацца дастаць там зараз нейкі свой там літоўскі гэта дакумент, мой пашпарт іностранца, замежніка, свою картачку ВНЖ, таму што ў мяне ніякіх там праблем з легалізацыяй няма. Я не была прызнана там як это называется, угроза пагрозай нацыянальнай бяспецы. Такога не было. І вось гэта нейкае, ведаеш, такое жаданне ў людзях знайсці вось гэтую драму, нейкую такую класную гісторыю, чымсьці падчапіць, вось штосьці раскруціць, нейкія чуткі, плёткі. Ну гэта так вось, гэта вось усё так, такое бруднае. А я просто... У мяне такі момант у жыцці, калі... Вось зараз 2026 год, так? Я працую ў моладзевым руху дэмакратычным, то бок не толькі ў дэмакратычных сілах, але ў моладзевых арганізацыях ужо больш, чым 10 год. Гэта была вельмі файная праца. Я шчыра за яе удзячна ўсім тым, з кім я працавала за гэтыя гады. У большасці гэта была валантэрская праца, але гэта быў такі самы, мне падаецца, светлы досвед, які толькі можна было атрымаць. Таму што вось праца менавіта з моладдзю гэта такая гэта магчымасць неяк укласціся ў чалавека, якому, не ведаю, 16 год, прывесці яго на нейкі трэнінг, даць яму нейкую адукацыю і вырваць яго вось гэтага асяроддзя, у якім яны бачылі сваю будучыню у нейкіх там межах. І адкрыць для гэтага чалавека вось гэтыя новыя перспектывы, даць ім адчуванне таго, што яны насамрэч вартыя нашмат большага. І паказаць ім гэтыя шляхі, якія яны могуць прайсці, нейкія магчымасці для працы, для адукацыі. І ты вось праз, там, не ведаю, 5 год там, на нейкай канферэнцыі да цябе падыходзіць гэты малады чалавек, які зараз ужо такі вельмі дарослы, і кажа табе, што вось там 5 год таму я прыйшоў на ваш трэнінг, і гэта змяніла маё жыццё. Я не ведаю, чым яшчэ можна замяніць гэтае адчуванне таго, што ты неяк уплываеш і змяняеш жыцці людзей. Таму для мяне гэта быў такі вельмі файны досвед. Але зараз я адчуваю, што у мяне, таму што я працую ў гэтай сферы так шмат год, у мяне ўжо з'явіўся такое вельмі тунэльнае бачанне таго, як я бачу, як я б хацела, каб развіваўся моладзевы сектар, як я б хацела, каб вялі сябе там арганізацыі, актывісты, якія я там бачу магчымасці. Але вось гэта такі вельмі вузкі вугал бачання. Я вось, заўважаючы сябе ў гэтым стане, заўважаючы, што я так ўжо там з нейкім крытыцызмам падыходжу да моладзі, што я там маю нейкае такое вельмі, такое усталяванае бачанне, я бачу, што ёсць новыя актывісты, у якіх ёсць новая ідэя, абсалютна новая, у якіх ёсць абсалютна новае бачанне сектара, новае бачанне, куды развівацца моладзі, новае бачанне таго, як ёй дапамагчы. І я разумею, што вось гэта той момант, калі я павінна сысці. Таму што у дэмакратыях, калі мы менавіта будуем такія дэмакратычныя інстытуты, калі ты адчуваеш, што вось момант перадаць справы і сысці і даць месца новым людзям, якія маюць новую нейкую візію, мы павінны сыходзіць, мы павінны саступаць. І вось гэта менавіта тое, што я зрабіла. Я лічу, што гэта такі файны прыклад таго, як павінны сябе паводзіць мы ў дэмакратычных сілах, саступаць, калі вось надыходзіць час. І ў гэтым няма ніякай драмы, у гэтым няма ніякай гісторыі. Гэта не гучна гучыць у навінах. Гэта проста вось нармалёвы працэс перадачы ўлады тым, хто яе таксама заслугоўвае. Не менш, можа, у некаторых баках там і нават больш, чым тыя, хто займаюць гэтыя пазіцыі зараз. І гэта паказвае, што наш дэмакратычны рух, ён здольны да аднаўлення. А гэта вось, ён жывы у гэтым. То бок гэты сыход, калі браць зараз той такі вельмі узрушаны эмацыйны спіч, ён быў наканаваны, і ты б сышла по-любому, нават калі б не стала кіраўніцай міжнароднай камісіі ў каардынацыйнай радзе. Так, гэта так супала, што вось з'явілася такая магчымасць падавацца на міжнародную камісію, але гэта была не адзіная прычына сыходу. Я лічу, што гэта таксама такая вельмі такая, ведаеш, судьба. Вось гэта была судьба.
А калі б ты не стала кіраўніцай камісіі, на што б ты скіравала? На якой пазіцыі ты спрабавала свае кампетэнцыі рэалізоўваць? А ці заўсёды яна патрэбная? Мне падаецца, што вось я застаюся працаваць у офісе, я застаюся на пасадзе дарадцы Святланы Ціханаўскай па моладзі, я застаюся ў наступе. Ну і гэта дае ўжо такія пляцоўкі для таго, каб выконваць сваю працу. Мне не здаецца, што павінна і патрэбна нейкая пасада, каб там чагосьці дамагацца ў дэмакратычным руху, таму я б не расчаравалася, вось гэта так супала, што яно ўсё ж такі стала дасяжным, але ну, я б так і так працавала, таму вось. Хто ўжо вядома, хто твой зойме тваю вось гэтую пазіцыю? Зараз будзе, я рэкамендую на пасаду па працэдурам выконваючых абавязкі на час вось пошуку новага прадстаўніка ці прадстаўніцы па моладзевай палітыцы. Гэта Алексей Грахоўскі, які працаваў са мной у прадстаўніцтве на працягу апошніх там паўгады, і ён і актывіст, ён і студэнт, ён такі вельмі такі, ведаеш, ён малады і мае права прадстаўляць моладзь, таму што ён сам вось пражывае гэтыя зараз выклікі ўсе, з якімі сутыкаецца моладзь, там з легалізацыяй, з гэтымі дакументамі, з гэтымі рахункамі банкаўскімі. Гэта ўсё ён вось праходзіць на сябе і ведае, як гэта ўсё ж такі, якія праблемы зараз ёсць у моладзі. Таму вось моладзь, вось столько гаворыш. Калі глядзець вось гэтыя дакументы, дакументацыю, рэкамендацыі ВОЗ, моладзь да скалькі гадоў? 45. 45. Табе яшчэ працаваць і працаваць можна на этой пасадзе. Можна, але ці патрэбна? Ёсць такое пытанне. Але вось мы зараз будзем стымуляваць каардынацыйную раду. Я б хацела гэта таксама бачыць, каб каардынацыйная рада разам з моладзевымі арганізацыямі запрапанавалі новага прадстаўніка. Каб гэта быў такі вось прыклад таго, як дэмакратычна могуць функцыяваць гэтыя працэсы рэкамендацыі з боку каардынацыйнай рады прадстаўнікоў, якіх яны самі і абіраюць. Таму каардынацыйная рада для нас з вами ёсць такая задачка. Дарэчы, ці даводзілася табе і ці даводзіцца да гэтага часу, можа быць, сутыкацца з такім стаўленнем, што ну, яна ж выглядае як дзіцё, маладая такая, што яна можа сур'ёзнага там сказаць, там, ці скажем, ну, яна ж там дзяўчына, жанчына, што там, вот, ну, вот, што яны могуць прапанаваць. Я чаму зараз гэта пытаюся? Вось каментар ад Хеджыгара, які піша: без крыўдаў, але не магу ўспрымаць Ворыхаву сур'ёзна. Яна мне нагадвае учорашнюю школьніцу, і таму выказванне яе ўспрымаю як белы шум, у адрозненні ад Латушкі, які здаецца вельмі салідным і дарослым чалавекам. Ці даводзіцца вот сутыкацца вот менавіта, што там знешні выгляд, там гендер, там ці яшчэ што-небудзь вот перашкаджаюць давесці свае там добрыя і слушныя думкі? Не, канешне, ёсць гэтыя розныя, мне падаецца, вобразы, якія мы прымаем у розных асяроддзях. Напрыклад, у Радзе Еўропы я працавала на працягу апошніх 4 год у розных пасадах. Гэта была там і адвайзері, кансультатыўная рада пры Радзе Еўропы, якая где мы былі дарадцамі да менавіта главаў государству, да міністраў, якім мы раілі вось як прыняць нейкае заканадаўства ў адносінах да нейкіх групаў там сенсітыўных, там да моладзі, да жанчынаў, да як быць больш інклюзіўнымі, як паводзіць, як выстрайваць гэтыя сістэмы, каб яны былі сенсітыўныя да вось уразлівых групаў. І гэта тыя пляцоўкі, дзе ты сутыкаешся з усё ж такі такімі больш грузнымі людзьмі, там з міністрамі, якія займалі гэтую пасаду 20 год, і ты менавіта вось да гэтага таксама адаптуешся. У розных асяроддзях мы паводзім сябе па-рознаму. Я таксама магу быць і сур'ёзнай, але можа такую медыйную стратэгію я выбіраю зараз, што я хачу паказаць, што я адкрыта да супрацы з людзьмі, адкрыта да таго, каб выслухваць гэтыя ўсе парады, гэтыя просьбы, каб вось менавіта ў прошлай маёй пасадзе, каб моладзь адчувала, што яны могуць да мяне звярнуцца. Таму вось гэта пазіцыянаванне, якое вы сябе выбірала апошнія гады, гэта ўсё ж такі быць такой больш мяккай, каб усе адчувалі, што яны могуць уплываць на працэс прыняцця рашэнняў. У розных кабінетах мы займаем усё ж такі розныя і прымаем розныя вобразы, розныя касцюмы мяняем, прымаем манеру рэчы, розную танальнасць голасу таксама, і гэта ўсё нармалёва. Я сутыкаюсь з такімі каментарамі, і падаецца, што моладзь таксама, як вось група, заўсёды калі апыняецца ў залах, якія не звыклыя да таго, каб прымаць моладзь у сваіх залях, яны заўсёды бачаць такую прызму погляду з
зроку тых, хто вось такі больш не ведаю, больш экспертны ў нейкіх пытаннях, ці займае гэтую пасаду 20 год, таму такі вось вельмі сур'ёзны, і моладзь там сябе адчувае нязвыкла, нязручна. Але вось ён таксама адаптуецца. Мне падаецца, што кабінет быў такой практыкай, калі я ўсё ж такі навучылася, як камунікаваць з людзьмі, якія звыклыя да больш такой сур'ёзнай, сталай, экспертнай камунікацыі, таму таксама магу яе прымаць. Ну гэта радуе. Вот добрае вызначэнне табе далі. Марго ўжо моладзевы аксакал. Дыназаўр моладзевай палітыкі. Ну можна і так сказаць. Добра, с ВНЖ разабраліся, що ён у цябе на месцы, ўсё добра. Што ўсё ж такі з вербоўкай КДБ? Не было. Ну, былі папыткі, былі спробы, як мне падаецца, і ўсіх дэмакратычных сілаў, але у мяне няма псевдоніма, я праходзіла паліграф, усё за мной нармалёва. Ну і такое вот жаданне паіграцца са спецслужбамі, як у Аліны, у цябе не ўзнікала? Не ўзнікала, таму што я бачыла вось гэта таксама кейсы, таму што у нас ёсць такая практыка і ў фракцыі, і ў розных арганізацыях, калі мы сутыкаемся з нейкім ціскам з боку КДБ, а гэта не толькі там нейкія пісьмы там у тэлеграме, не толькі там нейкія, не ведаю, каментары ў сацыяльных сетках, гэта таксама і кейсы, калі тваіх бацькоў, напрыклад, вывозяць у лес, даюць ім там тэлефон і там просяць пазваніць сваёй дачцэ ці там сыну. І ў такой сітуацыі ты просто не ведаеш, як рэагаваць. І гэта вельмі, я не магу ўспрымаць гэта як гульню, таму што сама праходзіла праз такія сітуацыі, калі гэта страшна. Гэта страшна, калі на тваіх там бацькоў, на тваіх сяброў аказваецца такі ціск, і калі ты гэта пражываеш і бачыш, што стаіць за гэтымі паведамленнямі там шутлівымі, якія яны трапляюць, там нейкія. Я бачыла там кейсы, калі КДБшнікі нам спрабуюць неяк заігрываць з дзяўчатамі, там нейкія адпраўляюць фотачкі, ўсё вось гэтае. Я гляджу на гэта ўсё як на такую, гэта аперацыя структуры, якая шукае ў людзях нейкія вось гэтыя слабыя месцы. Мы іх перагуляць не зможам. Мне падаецца, што я б не смагла перагуляць там гэтага КДБшніка. Я б магла паспрабаваць, але мне падаецца, а для чаго? А дзеля чаго з імі гуляцца? Яны працуюць, у іх гэта там 24-гадзінны дзень, у іх там каманда працуе над гэтым аккаунтам. Чаму я буду, па-перша, траціць свой час на гэта? Па-другое, я разумею, што гэта проста немагчыма мне чагосьці, а ты дамагчыся, што нам было б карысна. Що ж таки, ти зараз знаходишся на позиціях, як уже досить серйозної позиції кіраўніцы Міжнародної комісії координаційної ради, так і дорадцы Тихановской по молодевой політиці. Две серйозні позиції, две серйозні структури. І ти можеш сказати, твоє ставлення, твоє бачення, твой підход особистий і гэтых структур до безпеки. От як вона змянилася на фоні апошніх кейсів усіх там і з Мельніковой, і з Харисовой, там і іншыя, може бути, і збылі, яких ми не ведаємо, і ті спроби, про які Латушка розказував, там про спроби там вербовки і сябраў яго команди, і НАУ, і координаційної ради. От як безпека, міри безпеки, які приймаються, які процедури можна, варто проходити? Чи будеш ти, скажімо, там виступати за те, каб усі сябры координаційної ради проходили поліграф? Як ты гэта красиво так прыгожа завярнуў да паліграфа. У розных структурах ёсць свае механізмы па абеспячэнню гэтай бяспекі. Я, можа, не буду раскрываць там усе моманты, але заўсёды ёсць пратаколы бяспекі, ёсць там бяспекавая культура з пункту гледжання тэхналагічнага. У нас там усіх стаіць верыфікацыя, мы заўсёды там усе там нейкія спробы падтрымаць дасяг да нашых аккаунтаў, яны заўсёды фіксуюцца нашай адміністрацыі, наш бяспекавы такі цэнтр у офісе, у кабінеце. Ёсць адказныя за гэтую справу, якія менавіта працуюць над тым, каб усё ж такі гэтыя кейсы нейкага ўзлому, нейкага унікнавення ў нашай структуры, яны былі зніжаныя да нуля. Але вось гэта, як мы бачым на апошніх кейсах, не заўсёды магчыма, гэта не заўсёды гэта зводзіцца не толькі да бяспекавых працэдураў, але да кожнага канкрэтнага кейсу. І да таго, наколькі там сотруднікі, калегі, калежанкі адчуваюць сябе дастаткова падтрыманымі, каб падзяліцца ўсімі кейсамі. Гэта не заўсёды ідэальна, не заўсёды ідэальна ўсе людзі паводзяць сябе ва ўсіх сітуацыях, таму што
у нас усіх бываюць такія дні, калі мы ўсё ж таки адчуваем сябе ў вельмі небяспечным становішчы асабіста. І з гэтым, мне падаецца, ні адна палітыка безопасности не паможа справіцца. Гэта заўсёды пра тое, наколькі уразлівыя тыя, хто знаходзіцца ў сітуацыі ціску з боку рэжыму. Таму, вось я не ведаю, як рэагаваць, напрыклад, у кейсах, калі там выцягваюць твайго бацьку ці тваю маці там у лес і тэлефануюць з лесу. Вось як можна на гэта зрэагаваць? Як гэтаму можна супрадзейнічаць? Мне падаецца, што ніяк, акрамя проста адчуваць падтрымку з боку сваіх калегаў, сваіх калежанак. Таму мы зрабілі ўсё магчымае са свайго боку, з пункту гледжання забяспечвання тэхналагічнай гігіены, бяспекавых працэдураў, усё гэта ёсць, але бываюць і вось такія недарэчная сітуацыя. Марго, ўсё ж таки, калі трошку ацэніць тыя гады, якія ты адпрацавала на пазіцыі ў аб'яднаным пераходным кабінеце, і ўвогуле можа быць тваё бачанне ад, як кажуць, КПД дэмсілаў, таму што шмат хто кажа, што мала толку. Робяць нешта, мітусяцца, на канферэнцыі ездзяць, у пасе там засядаюць, а вынікаў няма асаблівых. З легалізацыяй ўсё складаней становіцца, пабытовыя пытанні, з якімі сутыкаюцца шараговыя беларусы, вырашаць лабіюючы гэтыя інтарэсы на палітычным узроўні не атрымліваецца. Тут табе і пенсія, і афармленне дзяцей народжаных у эміграцыі, шмат безліч пытанняў. То бок, як ты, нават у Польшчы, дзе былі такія умовы для легалізацыі самыя лайтовыя, пачалі апошнім часам вельмі шмат адмаўляць у наданні міжнароднай абароны. То бок, як ты ацэньваеш ўсё ж такі вынікі працы? Я не буду казаць, што мы ідэальныя. Былі і ёсць ініцыятывы, якія, можа, не ўсім патрэбныя. Не ўсе бачаць у іх пользу, не ўсе бачаць на іх для сябе нейкі вынік тут і зараз. А большасці беларусаў і нам насамрэч хацелася б бачыць, што мы прыходзім нейкую залю на нейкія сустрэчы, і адразу усё так мяняецца, і законы, і ўсе ідуць на сустрэчы, ўсё так проста атрымоўваецца. Але, на жаль, гэта не так. На жаль, каб не ведаю, змяніць нейкае заканадаўства, патрэбна прайсці ўсе гэтыя сустрэчы, шмат разоў запосціць гэтыя твіты, выпусціць гэтую камунікацыю ў соцсетках, шмат разоў даслаць гэтыя лісты. І гэтая працэдура змены аднаго закона, яна займае некалькі месяцаў у нейкіх выніках, калі гэта такі паспяховае, пазітыўнае стаўленне дзяржавы да нашага закліку. Калі гэта негатыўнае стаўленне да нашага закліку, калі яны бачаць для сябе нейкай пользы ад таго, што яны дапамогуць гэтай групе насельніцтва, то гэта можа зацягнуцца і на год, і на 2. І гэта такая паступовая адвакацыйная праца. Адвакацыя — гэта не прыгожая праца, гэта не громкая праца. Калі ёсць такія кейсы паспяховыя, калі мы змаглі дамагчыся, не ведаю, захавання легалізацыі некага беларуса, выташыць кагосьці з якосьці страны, дзе іх затрымалі, змяніць нейкі закон, захаваць легалізацыйны статус для беларусаў, падоўжыць гэты срок легалізацыі для беларусаў. Дарэчы, у Польшы зараз працуюць з гэтым кейсам. Офіс ведае пра гэты кейс, НАУ ведае пра гэты кейс, кабінет ведае пра гэты кейс, і яны ўсе разам працуюць над тым, каб гэту ўсё ж такі сітуацыю вырашыць. І ўжо ёсць нейкія спадвіжкі, і мне падаецца, што зараз хутка будуць нейкія навіны пра тое, як эта сітуацыя вырашыцца. Але гэта не прыгожа, і пра гэта вельмі цяжка расказваць людзям, даносіць, чаму гэта так цяжка для дэмакратычных сілаў. Заўсёды гэтыя ўсе працэсы ва ўсіх странах, я нагадаю, што беларусаў шмат у розных краінах свету, то бок гэтую працу павінны праводзіць не толькі у Польшы, ці ў Літве, ці ў Латвіі, ці ў Чэхіі, але і ў іншых краінах ёсць гэтыя кейсы, і ва ўсіх гэтых краінах мы павінны працаваць так паступова, пастаянна, даўбіць гэтыя дзяржавы і краіны, якія прымаюць беларусаў у сваіх краінах. Але, на жаль, выглядае так, што нягледзячы на тое, што вы доўбіце, але міграцыйнае заканадаўства, падыходы, яны не паляпшаюцца, а пагаршаюцца з кожным годам. Так, але тут трэба таксама разумець, што калі мы бачым, што штосьці такое адбываецца, яно адбываецца, па-першае,
у першую чаргу не з-за таго, што мы беларусы і гэта не супраць нас заканадаўства. Гэта заканадаўства, якое прымаецца з-за таго, што у Еўропе вось такая дынаміка супраць міграцыі. На жаль, нам вельмі і мне вельмі шчыра, просто вельмі больно за гэта наблюдаць, таму што я разумею, што гэта такія ж людзі, як і мы, якія эмігруюць у Еўропу не ў пошуку там лепшай жизни, а ў пошуку там жизни, якая не яны бягуць ад вайны у большасці кейсаў, ад эканамічнай там сітуацыі ў краіне. Гэта таксама людзі, якія патрабуюць нейкага стаўлення з паніманнем і з разуменнем з боку краінаў, якіх прымаюць. Але вось гэтая палітыка, яна скіравана не супраць беларусаў. І калі мы прыходзім да дзяржав і кажам там вось вы выпусцілі гэта заканадаўства, яно на беларусаў, на гэта 1000 людзей паўплывала вось так. Давайте мы вырашым, увядзем нейкае выключэнне ў гэтым заканадаўстве для беларусаў. І ў большасці кейсаў так, праз некалькі месяцаў, так, праз паўгады, праз год, але надкатваюць, там, робяць нейкія выключэнні, усё яшчэ для беларусаў. Ні для адной іншай нацыі, якая пражывае ў еўразвязе, такіх выключэнняў не робіцца. У беларусаў, я ведаю, што для беларусаў гэта вельмі... Нам недобра жывецца ў еўразвязе, мне недобра жывецца ў развязе, дэмакратычным сілам недобра жывецца ў развязе. Але для беларусаў стаўленне лепшае, хоць і не супер 100% прыемнае і не супер 100% заўсёды нам вельмі лёгка і проста, але лепш, чым усім іншым. Добра, яшчэ одно пытанне, якое таксама вельмі шмат задаюць. Тут все адно будуць прэтэнзіі, скажуць, што нічога не робіце, як там было сказано, за 6 гадоў нічога так і не змаглі зрабіць. І вот зараз прыйшлі, зараз прыйшлі сапраўдныя лідары, якія абяцалі ўсё зрабіць, але вот нешта таксама нічога не робяць. Але скажы мне, ласка, ты там ужо унутры пабыла, тым больш тыя вот структуры еўрапейскія, заходнія, ведаеш, як это працуе. Ўсё ж таки, хто скраў 400 мільёнаў еўра там ці долараў, якія былі выдаткаваныя на беларускую справу? Ніхто не скраў. А дзе яны? Вот пытанне задаюць пастаянна. Это асноўнае пытанне, з якім прыходзяць крытыкі дэмсілам, офіса, там, кабінета, ўсё так. Где 400 мільёнаў? Там з гакам 400 мільёнаў. Шчыра, мы б таксама былі вельмі рады іх пабачыць. Мне падаецца, Франак выпускаў такі відос з абмулёўкай вось гэтай там усей сістэмы таго, як гэтыя грантавыя грошы еўразвязу яны там даходзяць да сваіх бенефіцыяраў. Як там праз USAID вось таксама гэтая сістэма, як гэтыя грошы даходзілі да менавіта тых, хто павінен быў атрымліваць дапамогу. Гэтыя грошы цекуць ад еўразвязу, ад еўракамісіі да арганізацыі імплементараў. Арганізацыі імплементары перадаюць гэтыя грошы праз грантавыя там заяўкі да арганізацый, якія будуць імплементаваць з беларускага боку. З беларускага боку таксама ёсць працэс аплікацыі да арганізацый, якія падаюць гэтыя заяўкі на атрымку дапамогі там для сваёй мэтавай групы, атрымліваюць гэтыя грошы. Але на кожным з гэтых вось мостачных этапаў губляецца кошт. Ведаеце на што? На адміністрацыю гэтых грантавых грошаў. Таму даходзіць да нас з гэтых 400 мільёнаў, ну, я не ведаю там які адсотак, але не ўся, па-першае, гэтая сума. Па-другое, гэтая сума выдаткоўваецца у некаторых выпадках, напрыклад, вось калі мы возьмем там студэнтаў, не студэнтам гэтыя грошы выплачваюцца, вось там наці студэнты беларускія, вам 30 мільёнаў, ці там колькі б там было. Гэтыя грошы ідуць праз арганізацыі, якія супрацоўнічаюць з універсітэтамі. Універсітэты атрымліваюць гэтыя грошы і маюць іх выдаткаваць на беларускіх студэнтаў. Ці гэта добрая сістэма, ці не? Мне падаецца, што там могуць быць нейкія фіксы, і было б вельмі файна, каб студэнтам усё ж такі на рукі выдавалі там нейкія грошы на пражыванне, але для еўракамісіі і для партнерскіх арганізацыяў гэта прасцей адсочваць усе гэтыя патокі. І гэтая сістэма была створана таму, што менавіта калі еўразвяз даваў гэтыя грошы напрамую там у апошні там, я ведаю, 30 год, яны бачылі кейсы, як гэтымі сістэмамі могуць іх выкарыстоўваць для сваіх мэтаў, скажем так. Ну, як ты думаеш, вот гэта твой аповед пераканае крытыкаў? Не, ніколі не пераканаю. Я нават не ведаю, што з гэтым рабіць, як даказаць, што мы там не варуем гэтыя грошы, там, не ведаю, нашы рахункі адчыніць перад усімі беларусамі. Але, ну вось,
не бачу офіс гэтых 400 мільёнаў, не бачу кабінет гэтых 400 мільёнаў. І Франак бачу. Франак таксама не бачу, гэта 400 мільёнаў. І Святлана не бачыла. Ну, я ведаю, што беларусы, ну і ўсе мы знаходзімся зараз у цяжкім становішчы, у развязе. Мы не маем там той падушкі бяспекавай, якая была ў Беларусі. Нас выкінулі з краіны. Нам усім больна, нам усім плохо, нам усім непрыемна. І мы ўсе шукаем, а вось на кагосьці вось бы гэтую эмоцыю, на каго б яе выкінуць. І ёсць там офіс Святланы Ціханаўскай, ёсць кабінет, ёсць Координацыйная рада, якія там штосьці там едзяць на нейкія канферэнцыі, заўсёды такія важныя у касцюмчыках, ну давайте вось на іх паскардзімся. Так можа не на нас трэба скардзіцца, таму што ну не мы ворагі беларусаў. І вось таксама тут у дэмакратычных сілаў таксама зварот, не арганізацыі, якія існуюць у дэмакратычных сілаў ворагі адно аднога, не актывісты, якія маюць розныя меркаванні ворагі да адно аднога. Гэта вось там вось за мяжой сядзіць адзін вялікі вораг. І на яго трэба выдаткоўваць гэтую эмоцыю, якая ў беларусаў зараз ёсць. Можна дыпам чагосьці б і дамагліся хутчэй, чым гэта ёсць зараз. Ну і давай на завяршэнне. Праз пытанне вожыка патрыёта, дарэчы, добра нам атрымаецца выйсці яго. Ну вось чалец наступу падчас сустрэчы з прадстаўнікамі Швецыі прапанаваў вярнуць амбасадара. Дарэчы, хто гэта? Міжнародная камісія будзе рухацца ў гэтым рэчышчы? Так, якія ў цябе, хто гэта быў такі, і ці зараз вы выступаеце за тое, каб вярнуць амбасадараў, як у свой час прапановваў Егораў, весці перамовы з рэжымам, гандаль, ну і вот это ўсё. То есть у якім рэчышчы будзе рухацца міжнародная камісія? За што будзе лабіяваць, за які шлях? І, ну вот, перабыванне ў палёце будзе вот зараз санкцыйнага ціску на што-нибудь там дамоўленасці? Тут адкажу менавіта так же, як адказала на дэбатах. Менавіта чакалі можа нейкага там прызнання, але кіраўніца ці кіраўнік міжнароднай камісіі гэта не адзіны чалавек, які ў Координацыйнай радзе вырашае стратэгію па міжнароднай дзейнасці ўсёй Координацыйнай рады. Таму якое б у мяне меркаванне не было, яно неважнае, абсалютна 100%. Таму што Координацыйная рада прымае нейкія пазіцыі, якія перадаюцца міжнароднай камісіі, ці міжнародная камісія прапануе нейкую пазіцыю, агульным рашэннем міжнароднай камісіі, у якім ва ўсіх будзе магчымасць галасаваць за гэтыя прыярытэты, якія будуць перадавацца Координацыйнай радзе, ці там вось у гэтыя два бакі, і толькі потым нейкая стратэгія будзе выконвацца ад імя міжнароднай камісіі. Гэта магу быць я, гэта могуць быць іншыя прадстаўнікі міжнароднай камісіі. Мы усе тут аднолькавыя, і мы маем аднолькавы голас наконт таго, якая будзе стратэгія ў міжнароднай камісіі. Не я адна гэта вырашаю. Таму тут можа, ну калі цікава, там моя асабістая пазіцыя, ці пазіцыя наступу, я там не памятаю, хто гэта быў у Швецыі, але пазіцыя наступу яна спрымаецца заўсёды так больш як такая гандлёвая пазіцыя, ці там што мы супраць санкцыяў, ці там што мы выступаем там супраць офісу. Але я не ведаю, гэта такое нейкае вельмі прымітыўнае чытанне і нашай праграмы, і нашых высказванняў там і сацыяльных сеткаў, і там нашага каналу, і асаблівых там і асабістых чальцоў фракцыі, якія не заўсёды выказваюць меркаванне менавіта ўсёй фракцыі. Мы не супраць санкцыяў, мы за дыялог у форме круглага стола. Мы за тое, каб то бок мы можам абмеркаваць, ці будзем, напрыклад, ці прынясе дэмакратычнаму руху, ці выпусцяць за вяртанне нейкага амбасадара ў Беларусь некаторых палітвязняў, ці там нейкую колькасць палітвязняў. Тады мы за. Мы, каб гэта ўсё ж такі быў такі дыялог у рамках інструменталізацыі тых інструментаў, якія зараз ёсць. Гэта і санкцыі, і там амбасады, ўсё што заўгодна. Людзей павінны вызваляць. Гэта такая таксама вось пазіцыя нашай фракцыі. Ну што ж, будзем спадзявацца, што атрымаецца ўсё. Добра табе папрацаваць на новай пасадзе кіраўніцы міжнароднай камісіі. Адзінае, што чаму Ворыхава не голіцца налыса? Раней галілася, а цяпер не голіцца. Чаму так? Я галілася 2 разы. Абодва гэтыя разы былі за у акцыю пратэста за палізняволеных, якія сядзяць. У першы раз гэта была акцыя ў падтрымку студэнцтва. У другі раз гэта быў такі мой
мой выраз асабістага болю за тых палітвязняў, якія сядзяць. То, што я не галюся зараз, гэта не значыць, што мне больш не больна за палітвязню. Гэта проста новасць такі. Мне патрэбна гэта ўзяць такі перарыў, невялічкую перадышку у гэтым вобразе. Вось, але гэта ўсё ж таки, гэта не значыць, што я там адступілася ад сваіх каштоўнасцяў, гэта просто была такая акцыя, якую я выканала вось 2 разы. У любым выпадку мы будзем уважліва сачыць за дзейнасцю працы і дасягненнямі Маргарыты Ворыхавай як на пазіцыі кіраўніцы міжнароднай камісіі каардынацыйнай рады, так і дарадцы Святланы Ціханаўскай па моладзевай палітыцы. Так што ведаеце, што старэйшы брат сочыць за вами уважліва. Дзякуй вялікі. Яшчэ раз нагадываю ўсім подписываться на YouTube канал Еўрарадыё, ставьте свои падабайкі, націскайце на званочак, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Ну і рабіце на сваім месцы ўсё, што магчыма для того, каб наблізіць наше вяртанне на радзіму. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Дзякуй шчыра. Жыве Беларусь.